Рок. Гаўна кусок. Здаецца, што гэта і ёсць моя самая любімая песня. Хей, прывітанне, сябры! Всім прывітанне, сябры! Вітаначкі, сябры! Сёння мы са спадарняй Дар'яй будзем адгадваць некую... Што-небудзь узгадваць. Вітаю, сябры, мы на YouTube-канале, вы на YouTube-канале, мы таксама на YouTube-канале Падабайка. Усе мы разам з вами ў адной пляцоўцы на YouTube-канале Падабайка, і сёння будзе, спадзяюся, нешта цікавае. Як і заўсёды. Мы ўпершыню на гэтым канале, гэта вельмі круты канал пра беларускую культуру, пра беларускую мову, музыку, творчасць. Галоўная інтрыга, якая вісіць тут у паветры. Што мы будзем сёння адгадваць? Беларускі рок. Які твой любімы беларускі гурт? У меня ёсць некалькі любімых беларускіх гуртоў. Першы гэта, конечно, гурт Уліс. Беларускі рок. Беларускі рок гэта... Як спяваў Юра Стыльскі, рок говна кусок. Не могу з ім не пагадзіцца. А што там беларускі рок? Уліс, там всякое такое, вольскі. А ты ўвогуле беларускі рок ці беларускі рэп? Беларуская музыка. Я уже давно перастаў дзяліць музыку па нейкіх музычных накірунках, то бок, там гэта ж у 90-х засталося, там рэперы супраць рокераў, там металісты супраць рэвераў, а зараз уже неяк так усё зміксавалася і нават часам складана адрозніць, дзе там ужо рок, дзе рэп. Калісьці я паглубляўся ў гэтае пытанне і хацеў вывучыць все беларускія гурты, бо мне гэта было вельмі цікава. Но зараз мы праверым. Йо. Што гэта, Мроя? Радыё Свабода, НРМ. Гэта Уліс, Радыё Свабода. Як ты гэта робіш? Уліс, Радыё Свабода. Калі мы так пойдзем далей, тут у нас будзе... Я дам табе шанец. Ну, давай яшчэ раз. Это Улис, наверное. Улис, Радио Свобода. Ага, окей. На самой справе, мой любимый трек Уліса гэта... Штосьці пра імперыю? Не, гэта мой другі любімы трек. Першы гэта Пляц Францыска, калі імперыя знікне. І мне вельмі падабаецца трек з іх другога альбома «Краіна доўгай белай хмары». Кружэлка гэтага альбома выходзіла ў Польшы ў 91-м альбо ў 90-м годзе, і яе насамрэч вельмі складана купіць. Ну вот просто такая запись, честно, я бы подумала, что это Вольский. Ну. Так, нешта такое з ноткамі пазітыўчыка, не? Ну, пазітыўненька. Падобна вельмі на Володю Пухача, але я пакуль не... Ну, складана па адной секундзе адказаць. Гэта Акута вершы. Акута иголки, там как-то... Это эти Акут, Бегчы. Круто, да. Пэўна, 3 трэба паслухаць, так? Давай. Я не ведаю. Та-та-та-та-та-та, татамныя кветкі, та-та-та-та-та-та, вершы, вершы, вершы. Акуте, бяжы. Клас. Давай ты будзеш проста ціснуць на кнопку, пасля расказваць нейкую цікавую гісторыю, там, не ведаю, з гуртом ці з гэтай песняй. Акута бегчы. Как? Бегчы. Бегчы? Верши, так. бегчы. Не, просто мне кажется, пик вот у них как раз где-то в 2010 таком году, знаешь, когда у каждого подростка, уважающего себя, была какая-нибудь песня Акуты. Песня Акут, ну, магчыма. 100%. Гурт Акуты зрабіў некалі вельмі важную справу, таму што вось гэта такі пачатак дзесятых, калі вельмі шмат з'явілася англамоўных інді-гуртоў, там Тубс былі, Сэнксатавут, Yellow Brick Road, шмат такіх гуртоў, але ўсе яны былі англамоўнымі. А Акуты пачалі спяваць вось гэтую модную інді-музыку па-беларуску і сталі, ну, гэта адзіны гурт, які з той эпохі яшчэ існуе, і гэта ўжо вельмі важны такі фактар.
Слухай, а можешь пасля на монтажы мне дадаць гэтую абезьянку на галаве вось тут, якая так робіць? Крутые Да, помнишь, как ВКонтакте завершились? Вышел. А да гурта Акуты яшчэ быў вельмі класны магілёўскі гурт «Глюкі», у якім гралі удзельнікі Акуты. Вельмі таксама раю паслухаць. Я знайду все твои таемные стежки. Ну, я буду классику брать. Классику буду брать. Гэта, конечно, Лявон Вольскі, «Паветраны шар». Ну, я буду таких, як кажуть у футболі, на чистих м'ячах. Ладно, залічым, так, Лявона Вольскага? Гурт НРМ. Ну, типу, ну, гэта амаль одно і то. Зліў Лявона Артуровича. «Паветраны шар», Вольскі, НРМ. Я тебе скажу сразу, у него во всех ипостасях, по-моему, есть это исполнение. Гэта НРМ «Паветраны шар». А хтосьці мне абяцаў, што хоць 1 бал мне дасць, і гэта будзе НРМ. Я аддам тебе ляпіс Трубецкой. У мяне, не ведаю, ці гэта правільна, ці неправільна, Лявон Вольскі, ён асацыюецца ўвогуле з беларускім рокам. Ну, гэта як твар беларускага року. А ты слухаў версію нестандартнага варыянта? Так, гэта топ. Асабіста мне падабаецца іх версія з IQ48 і нестандартны варыянт, да. Кабачыў надзею, як неба сярод хмар. Дзе ж ты, дзе мой паветраны шар? Это вяршыня маёй музычнай кар'еры. Я граў на адной сцэне з нестандартным варыянтам, калі вучыўся ў школе. У нас быў фестываль у Барысаве «Чистый город, чистая душа», і там былі хэдлайнерамі нестандартны варыянт, а мы былі opening act. Вау. Дарэчы, гэты ж «Паветраны шар», ён уваходзіў у складанку, ну, трыб'ют НРМ, і там самы нечаканы кавер, гэта былі 3 чарапахі ў выкананні гурта «Краскі». Это «Между Минском и Римом». Блин, зараз «Между Минском и Римом». А мы затеряли. Между Минском и Римом. Гэта «Между Минском и Римом» песня, а гурт гэта... The Stokes. Да, The Stokes. Ну, давай на 50/50. Не, я отдаю тебе гэты... О, пачынаецца. Мне такие перамоги не трэба. Я знаю. Хочешь, подожди, как этот мужчина в очках и с бородой, да? Стокс! Давай, жми. Стокс! Точно. Я бы сказала Стонкс. Стонкс. А мы затеряли. «Стокс» между Мінском и Римом. У Влада нават ёсць фотокартачка, Якая? где ты стоишь у Празе, и подпись недзе между Мінском и Рымом. Дакладна, ёсць такая. Подписывайтесь на Инстаграм Влада. Яны у нейкі момант пачалі пісаць сваю назву па-ангельску The Stokes. І іх часам блыталі з гуртом The Strokes, і такія думаюць, бляха, вось гэта кайф, у Беларусь прыязджае гурт The Strokes. Гэты трек гурта «Stokes» мне вельмі падабаецца, ён уходзіць у мой, мабыць, топ-10 любимых беларускіх песен. Ну, але песня топовая, яна такая. Прывітанне з дзяцінства, так. Так, і калі яна вам падабаецца, ставце падабайкі. Между Минском и Римом. Между морем. Ну, пускай уже Даша ответит. Это подачки. Это мрачное, минуточку, я только об окаменелом зальюсь. говне. Так, это «Петля пристрастия», не цветок, значит, боже, забыла название песни. Мне нравится та-та-та. Гэта справа рэакцыі. Конечно. Гэта «Петля пристрастия». Так, мне ж не нравится. Сейчас я зарву груз. Мне трэба было пропеть, каб адказаць. Просто гэта мой любимый гурт, тому Влад мне аддаў гэта. Даша таксама нажала, якія. Адказвай. І я была на іх канцэртах, мабыць, разоў 12-15, а я не ведаю. Гэта «Петля прыхільнасці», песня «Груз». Груз.
Простите. Молодчина. Они, до речі, за гэтую песню, памятаю, какую награду взяли. Які твой любимый трек группы «Петля прихильности»? Автоматизм. Застыть в окаменелом говне — это, конечно же, просто фонд золотых цитат. Вообще, послушайте. Симуляция рая. Вообще Петлю послухайте, да, очень прикольная группа. Апошні час мне вельмі падабаецца трек «Не тот человек». Яшчэ мне падабаецца трек «Одиссея». Насамрэч, я вельмі много слухаю апошні іх альбом. Для прыстрасці. Яна ввогуле таксама падабаецца, але мне так падаецца, што там песні вельмі падобныя адна на адну. Не, я з тобой не пагаджуся, таму што трэба іх альбомамі слухаць. Ад альбома да альбома яны вельмі адрозніваюцца. Я пачынаў слухаць «Петлю прыстрасця», калі ў іх яшчэ не выйшаў першы альбом. То бок былі толькі дэмкі, гэта які, ну там 2008 недзе год. У іх на першым альбоме, ты ведаў, граў Денис Тарасенко з РСП. Гітарыст. Ты згодна з думкай, што кожны наступны альбом «Петлі прыхільнасці» гэта лепшы альбом «Петлі прыхільнасці»? Да, есть. Ага. Гэта я тоже. Гэта, мабыць, Адіс Абеба «Музыка шчасця»? Дзіцячы садок. Вайцюшкевич. И ты? Просто Зміцер Вайцюшкевич. Я нарадзіўся тут. Я нарадзіўся тут, Зміцер Вайцюшкевич. Ну вось, калі нешта складанае, тут Александр уступае ў гульню. Я беру простыя рэчы. І я буду жыць тут. Это Зміцер Вайцюшкевич, я нарадзіўся тут? Ой, точно. У тебя нет с ним записи никакой разве? С Вайцюшкевичем? Да. Не, я іншыя песні з ним пела. Там дзіцячы альбом, яшчэ Вот, я помню, что что-то такое. Будзе якая гісторыя звязаная з гэтай песняй? Да не, просто шчымлівая песня про тое, што я нарадзіўся тут, буду жыць тут, але лёс склаўся так, што хрусці пополам. Вось і ўсё. Ніякіх табе больш гісторый. Песня і ёсць гісторыя наша, якую мы зараз пражываем. Дарэчы, ведаеце, калі я не памыляюся, што гэтую песню напісаў Вольскі, падараваў Зміцеру. Я нарадзіўся тут. І уследу. Ну гэта РСП, так, але я не ведаю песню. Я таксама. Гэта я РСП, шчыра скажу. І уследу. А, господи, это моя самая... Я не понимаю эту группу. Ну, я не могу проникнуться. РСП, да? Это РСП. Ну, Ровер, не знаю, я не знаю его песен. Полюбила хапара? РСП, нет? Коли я пьяный, я культовый. Культовый я всегда. І уследу. Розовый закат, разбитое сердце пацана. Это твой таксама любимый гурт, я ведаю. Добра, послухаем 3 секунды. І уследующее воскресенье. Гэта нешта звязанае са штанамі, ці выпускны, штаны, выпускны што-то не, да, не ў той бок, думаю. У мяне няма варыянтаў. Ну, тады мы можам паслухаць песню, там, які кавалак зараз 7 секунд, ці 15, каб просто атрымаць асалоду. Фотокарточку папе дала поглядеть. Розовый. Розовый закат РСП. Розовый закат. Трэба было дачакацца гэтага. Напішыце ў каментарах, хто першы націснуў. Не, ну твоя рука была першая. Я ж паклаў яе твою. Ну, гэта фэрплэй, зараз то ўсе апладысменты. Гэта фэрплэй і сведчанне пяшчотнасці нашых адносін з табой. Я паклаў сваю руку на тваю. Зараз так камера крыху наязджае, так гэта ўсё такое. Мне падабаецца шмат трэкаў «Разбитое сердце пацана», але здаецца, што «Розовый закат» мой любімы альбом. І усе трэкі з яго. Проста стылі РСП, ён так угадваецца лёгка. Ну, іх гэтая беларуская мова просто топ. Гэта такая калдырская мова, якая яшчэ ў 90-х з'явілася. Вось апошні выпуск у мяне быў пра Васю Шугалея, які пачынаў на вось гэтай калдырскай мове размаўляць, і паралельна Міхалок нешта рабіў на гэтай жа калдырскай мове. Саша і Серожа на гэтым пабудавалі сваю папулярнасць. А потым ужо РСП, ну, класна гэта ўсё адаптавалі і
пачалі рабіць ужо такі свежы прадукт. Это «Дай дорогу». Блин, а я не знаю, что это за песня. Я не знаю. Ну давай послухаем. «Дай дорогу, прыгай в коляску». Это гурт «Дай дорогу», «Прыгай в коляску». «Прыгай в коляску», точно. Пробачьте, калі ласка. Да, «Дай дорогу, прыгай в коляску». І вось гэта такая фестывальны гурт, под які вось там вот гэта і прыгай у коляску. І я зараз так успамінаю гэтыя часы, калі ідзеш на гэта рок за баброў, у цябе две гэтыя шклянкі піва ў руках. Ты бачыш, якія чэргі ў туалеты, ты думаеш, трэба неяк, не ведаю, переключаць свой арганізм. Фестывальны вайб, так. Так, гэта... І потым проста ідзеш у свэм, каб проста на крыху растрэсалася, то трамбавалася і ўжо не так хацелася. Прыгай в коляску, если ты меня слышишь. Прыгай в коляску, может ты еще дышишь. Я курусалка. Гэта Троица. А песня называется «Зима летом». Мне падаецца, што гэта гурт Крама. Крама? І песня что-то там про «Будем разом». Это не оно. Палац. Та-та-ра-та-та. Что-то про русалку. Та-ра-та-та-та-та. Мне падаецца, што гэта гурт «Палац», «Русалка». Ну, добра. Гурт «Палац», так? Ну, я ніколі не чуў пра гэты гурт нічога. Не, так гэта абсалютна натуральны шлях, таму што яшчэ там у 90-х, у пачатку нулявых, усе гэтыя гурты, яны былі па тэлебачанні. Яны былі не закэнселеныя на тэлебачанні, ты мог там убачыць Вольскага на БТ, напрыклад, новы кліп. А потым, калі пачаліся забароны, гэтыя гурты страцілі сваю аўдыторыю проста таму, што інтэрнэт яшчэ не развіўся так моцна, і дзе ўвогуле мог чалавек пачуць гэты гурт. Калі яго нідзе няма, ні па радыё, ні па тэлебачанні. Больше не шукаў, тата не гукаў яго. Так? Что-то такое не шукаў, не гукаў. Так. Кола грукатала. Палац, карагод. Закружилась кола. Неяк так. Кола грукатала. Гурт «Палац». Грукатала кола. Палац. Они не спели гэтага. Я сам успомнил. Ну, песня гэта класна. Гэта з ёй яны на Еўрабачанні спрабавалі. Какая прелесть. Не прайшлі. І Хаменка распавядаў пра тое, што гэта быў шлях да легітымізацыі гурта пасля першай хвалі забаронаў ці там чарговай хвалі забаронаў. То бок, як зрабіць, ну, паказаць, што гурт больш не забаронены. Падацца на ўдзел у адборы на Еўрабачанні. І вось нібыта ім дазволілі, і гэта ўжо было сведчанне таго, што гурт можа там нармальна выступаць. Гэта Ляпіс Трубецкой. Песня, я пакуль не здагадаўся, што гэта за песня. На твоем плече. Гэта самы знакаміты гурт Ляпіс Трубецкой з песняй «Ты кинула». Ты кинула, ты! Это Ляпис Трубецкой, именно группа. Да, что такое группа? А ты кинула, ты кинула. Слухай, ну, все па справе, ты быў сапраўды мацней у веданні. Дзякуй за гульню. Дзякуй табе, дзякуй. Ты быў вельмі дастойным супернікам. Якая твоя любимая песня? Ляпіса? «Ранитое сердце». Добрая песня. Вельмі люблю її.
Моя любимая песня гэта парынёк Паренек под следствием. под следствием, так. Влад вельмі прыгожа спявае яе пад гітару. Я лічу, што гэта найлепшы выпуск, які быў калі-небудзь на падабайкі. І мы спадзяемся, што вось і я, і вы таксама, хто нас глядзіць, зараз нешта цікавага даведаліся. Пішыце ў каментарах, сколькі трэкаў вы адгадалі. Напэўна, гэта будзе больш, чым у мяне. Ёсць чым ганарыцца. Так, я б яшчэ дзесятачку паслухала. Ну, Хацелася бы у гэтым выпуску паслухаць такія знакамітыя гурты, як Нейрадзюбель, як Крама, Якую я пераблытала з палацу. Але, як гавораць, лёс склаўся так, што Што? трэба гаварыць хрусь і папалам. Блін. Яна не ведае. Я ведаю, Яна не ведае. Гэта НРМ. зал славы, рок-н-рол. Ну. Можна будаваць А всё. калі-небудзь, як думаеце, будуць такія зорачкі, некая алея, дзе будуць зорачкі знаць? Васілёчкі хочаш у Віцебске? А ну, блин. Или что там? Што думаеце пра беларускі рок? І І галоўнае ці згоднае вы з меркаваннем Юрыя Стыльскага? рок гаўна кусок. Нагадваем, як заўсёды, падпісвацца на канал. Стаўце нам падабайкі, падпісвайцесь на нашы соцсеткі і будзе вам усё добра. Усё будзе добра. Дзякуй вялікі, да пабачэння. Я аднойчы сядзеў у журы на адборы на Еўрабачанне і быў гэты Мікіта Алексеев, тады удзельнічаў і ў выніку паехаў. І ён проста жудасна спеў. Я яму паставіў вельмі нізкія адзнакі. Я ведаю, што не адзін я паставіў. Але ў нас проста сабралі гэтыя пратаколы, панеслі ў нейкі іншы пакой, падлічылі і сказалі: ну, Мікіта Алексеев перамог. Якая гісторыя, да, нетыповая для Беларусі. Сабралі Не, вельмі, пратаколы, ніколі такога не было.